Так, мы павінны быць у этэры. Я просто в ахуе, блядь, з этой хуйні. Дашлі спасылку у гэты канал. Зараз. Калі мы ў этэры, то для гаспадарства нагадаю, што гэта ўсё толькі адбываецца з-за таго, што ў маргінеза вельмі слабое жалеза, каб вытрымліваць гэтыя самыя стрымы. Я б не сказал, что оно прямо вельмі слабое, але, блядь, яно... Блядь, ну заткнись, ну что, блядь? Сука, ты донатал не хочешь, ці что, блядь? Не, у меня просто срака горить от того, что я столько грошей выдал на гэты ноут, и он все равно выебывается передо мной. Блядь, гэта, напэўна, Windows тому. Ну, тому да. Ну, мы, здаецца, у этэры. Толькі, блядь, на ім людзей няма, наколькі я разумею. Зараз, секунду. Один глядач. Супер. Бля, зараз тады перазакіну спасылку на стрим. Гэта ж, блядь, Ітэр, що ты маўчыш? А я що маўчу? Не ведаю, мяне срака згарэла, я да, не магу нічога адэкватнага сябе выдаць. Нічога не паробіш, трэба працягваць. Нават калі такая срака, нічога не зробіш. Глядзім гэтыя ваши Ітэры. Нават вебка не выводится, блядь. Зараз. Ось, вебка ёсць. Вебка ёсць. Так. Так. Чат в особном окне. Так. Так, Иван Дорошенко на стриме. Микола Дядов на стриме. Усіх чуваць. Так, а вы готовы? Ну, докладней, USLS. Давай, ты там на працу. Удачи попрацаваць, блядь. Так. Здаецца, живем. Давайте посядзім яшчэ з паўгадзінкі, таму што на 5 хвілінаў, каб Дорошенко паглядзець, няма сэнсу падрубаць. Даглядзім відос з Дорошенкой і з маршам. Вось. Магчыма, яшчэ якія-небудзь відосікі, калі вы пазакідваеце. Вось. Я не ведаю, мне, блядь, ком пиша out of memory, блядь. Какой нахуй out of memory, сука, блядь. Просто конченая залупа, блядь. Сука, блядь, эта техника, нахуй, реально просто Качинский был прав. Просто меў рацию, нахуй. Что ну, Тед, да. что Ярослав, просто нахуй, блядь, его пизду все технологии.
Лепей, блядь, людям стрымы весці каля вогнішча і есці каўбасу, блядь, на гэтым вогнішчы паленую, чым з гэтай хуйнёй ебацца пастаянна. Посраться можно, блядь. Где Дорошенко? Куда он знік со стрыму? Что Я это тут. такое? Это не ты, блядь. Ну, в сэнсе не я. А то. Тобі ёсць яшчэ іншы Дорошенко. Твоя мама, блядь. Что, блядь, что это за... Вось. Маргінез паправіў ад монархізму да анпрыма. Адно другому не супярэчыць. О, блядь, крашаю, блядь. Дан прыма, блядь. Правы шлях, нахуй. Не, ну анархізм ён супярэчыць ўсё ж таки монархіі насамрэч. Ладно, давайте ўсё ж таки подзбавім абароты. Тут у нас сур'ёзная кампазіцыя. Трэба вярнуцца ў добры стан эмацыйны, таму што у нас кліп, ці гэта хутчэй проста кампазіцыя, афіцыйная аўдыёверсія з каналу Іван Дорошенко / Янка Дорошенко, называецца Іван Дорошенко «Сойду», у дужках сінгл, у наступных дужках верш Янкі Купалы, хэштег Беларус, хэштег Іван Дорошенко, хэштег Пінск, хэштег Беларусь. Дарэчы, трэба ж яшчэ вывесці гэта, блядь, у Дыскорд. Вось. Так. Глядзім. Сойду со стежки я твоей, як тень з няведамага краю, з якога краю, хоць і не вырву ўжо з грудзей таго, з чым жыць і сілу не маю. Судзіла доля мне сустрэць цябе як казку негадану, ды не судзіла доля мець пацехі з гэтага жаданай. Пракляцце нейкае вісіць над лёсам марным і сірочым, ды рве за ніцяй ніць, якія шчасцем злучыць хочуць. Нявольнік дум сваіх і сноў, сябе самога раб няшчасны. Я скрозь жыццё адзін сам шоў, пуціны не зазнаўшы яснай, і думаў, што ўжо скаваў лёд мне ўсе жаданні парывы, што дажыву я сваіх год па-свойму вольны і шчаслівы. Так думаў, сталася не так, душу збудзіла дзіўна з'ява, чагось жадаць пачаў бядак, штось глядзеў больш, як смерць і слава.
інакш забілася в грудях, дзесьці там в грудях, сляпое прыспанае сэрца змяніў на кветкі церні шлях і думаў шчасце ка мне рвецца, але здалося гэта ўсё, што быў сон, а ява засталася. Надзеі зоркаў небыццё, як здань жывая праняслася. Зноў сам адзін, як блудны цень, з далёкай вырваны каметы. Ідзі, брыдзі, і ноч, і дзень, навек згубіўшы ўсе прасветы, каб мог душу ўзяць, паказаць, каб мог сабе сам вырваць грудзі, тады б мо ты змагла паняць. Чаго паняць не хочуць людзі, грудзі. тады б мо каменем цяжкім маёй душы не надзяліла, над сэрцам мела б жаль маім, ты уздыхнула б над Могилой. могилой. Да слез. Да слез. Дякую за донат. Дякую за відео. Вы Я невероятные. адчуваю себе, что, блядь, вы гэта зараз глядзелі задарма. Задарма? Да. Вы, я до гледачоў звяртаюсь, а не да... Ну, конечно, конечно. Ну, вы-то похуй, як бы. Так. Працягваем глядзець відос з маршу незалежнасці. Тут засталося 3 хвилиночки. Давайте. Pokazać Trzeba też kontrę, dobić. udało się pokazać manifestację środowisk, machamy, środowisk lewicowych, która odgrażała się, że tutaj są faszyści. Dzięki, żadnych faszystów jak widać nie ma, jest bardzo przyjazna atmosfera i cóż no, nie będziemy tego festiwalu wzajemnego głaskania się po główkach, po naszych bytek pokazywali. Proszę uwierzyć na słowo, że było super sympatycznie i już wkrótce kolejne przygody nasze, zostańcie z nami. Dzięki bardzo. Trzymaj się. Siema, cześć młodzież. Cześć. No kochani, widzicie, jak widzicie, cieszę się, że byliśmy też na lewakach, bo tutaj nie pogadamy. Trzymajcie się, pozdrawiamy, można, tak, okej. Pozdrówka, trzymajcie się kochani. I... Okrzyki na drzewach zamiast liści będą widzieć komuniści zupełnie dozwolone, zupełnie niefaszystowskie okrzyki. No tak, snusy wpadły do tego. Dobre snusy, prezydent wyrzucił. Snusy prezydenckie. Tak jest, wszyscy na snusach. Pozdrawiam, siemka. No kochani, widzicie, będziecie narzekali, że krótki odcinek i że dużo nie ma, ale tutaj jedyne co jesteśmy w stanie nagrać w 2025 roku. Що там за стяг зверху справа? Ну, З стрелять зеленой- начали уже. А, что? А що за стяг зверху справа з зеленою стужкою, але тебе треба відмотати на 5 секунд? Tutaj jedyne co jesteśmy... No kochani, widzicie, będziecie Это? А это, Ну да. по-моему, Люблинское воеводство. narzekali, Nie. że krótki odcinek i że dużo nie ma, ale tutaj jedyne co jesteśmy w stanie nagrać w 2025 roku Ну, То- застрелили уже кого-то. to huczne świętowanie jasne, Польские фашисты. huczne świętowanie Dnia Антифашист. Niepodległości. Застрелили польського Чарлі Кірко. Robimy Правильно. zdjęcia, więc musicie nam wybaczyć taką formę relacji.
A skąd panowie przyjechali do nas? Ze Szczecina. Ze Szczecina. Ło, to kawał drogi. Так это не Польша нават, ёб вашу мать. Z Dolnego Ja Śląska. dostałem. Кресы заходние. Zostałem zaatakowany, Ziemia odzyskana. zobaczcie. O, Chcesz sobie ze mną zdjęcie tak, zrobić? mogę, jasne, oczywiście. Mogę, O niczym innym nie marzę. Wszystkiego dobrego. Ej, Oryginalne, kolego, jak najbardziej. kolego, mogę bez dzidy? Bez dzidy. Bo dzida, tak, Buzi? Bo dzida w buzi się źle kojarzy. dławi trochę. Tak jest. У чаце пішуць, а дзе інтэрмарыум? Паглядзеў в акно. Ён ужо збудаваны. Интермариум будет этот наступным годзе. Так, але толькі калі будзеце данаціць. Вось, калі не будзеце, то які інтэрмарыум? Я просто скажу, я попросил у вас... Я попросил у вас гроши на интермариум, а вы задонатили мне, блядь, $1,5. Ну что это такое? Стыдно и больно. Да. Долго вы еще будете сидеть без интермариума? База. Раби этот донат гол вот с этой шкалой, блядь, на интермариум 11-11-2026. А 2084, я думаю, подойдзе. Мы з беларусіянай запустим такі фонд у падтрымку інтэрмарыума. Калі людзі не дашлюць нам 200 мільярдаў долларов, то мы просто скажем, что, ну, типа, ну ладно, купим себе наушники. Не, треба послідовно, як Тихановська. Що ви зробили з тими грошами? Що вам зробили? Что вам дослали? Ну, телефон себе купил. Наушники. А, наушники себе купил. Так. Trochę się z pytą kojarzy, to prawda. Trochę tak. O kurwa, nagrywam. Nagrywasz. Chuj, wytnę se. Wytnij se. Dobra, Przepraszam, a jeszcze ja mogę? jasne. Jasne. Także, że udzielam wywiadu, prawda? Tak jest, niby Normalnie udzielasz. jest A poważna możesz udzielić sytuacja. czegoś. To my Taka szukaliśmy faszystów. Stralis Mazgalis, referendus dupus ogólnie. Mam nadzieję, że dobrze to wygląda. To na jest zdjęciu. największy faszysta, bardzo dobrze. Tak, to ja. No, To udało ja. się. Dzień dobry. Faszystów, taka Это я, до речі, на відео, калі што. mała pyta, taka duża. Ej, no my tutaj nie działamy nic więcej. No nie, no jest ciężko jest. Cześć. Bardzo miło. Bardzo miło. Wszystkiego dobrego. Przekażę chłopakowi, że pozdrowienia. Przekaż, pozdrów go ode mnie. A mogłabym zdjęcie z Jasne, dajesz. Robimy. Да мяне таксама ўсе падыходзілі на маршы, казалі, можна там здымак з табой, маргінез, мы вялікія аматары. Это, дарэчы, моя сходка, калі хто не зразумеў. Dobra, super. Bawcie się dobrze, trzymajcie się. То бок яны ўсе ішлі туды просто ў адным кірунку, каб са мной сфоткацца. Można, jasne. Super. Kochani, tak jak mówiłem, musicie zadowolić. Запытать, где шли в той этот тым кірунку да цябе, каб зрабіць фотаздымак і запытаць, калі калюбна інтэрмариума. Не, яны просто ішлі ў кірунку тупіку. Тыпу яны гэта маргінал. зайшлі ў тупік, так. Так. Się tym, co У наступным годзе на маршы незалежнасці будзе калёна маргінезу. Абавязкова. ponieważ my tylko zbieramy pochwały i gratulacje, więc widzimy się już w kurtce albo w płaszczu, bo będzie zimno. Rozmawiać z nimi, rozmawiać z nimi. Uwaga, uwaga, TPL, uwaga, TPL. TPL, nie rozmawiać, TPL, nie rozmawiać. Ну такі рэп Ну, я нормальный ухваляю, рэп, блядь, насамрэч. ты ёбаешь. Так. Гэта рэп, на які можна лавіць 15гадовых дзяўчын А, ну, без перашкодаў. все готовы, толшин. Вось. Ну што, спадарства, мы можам паглядзець якое-небудзь яшчэ каротенькае відэа, калі вы яго замовіце па другой. Але не замовіце, па-першае, ніхуя глядзець не будзем. Ну, таму што, па-першае, там ёсць відэа. Я не хачу яго зараз запускаць ужо. Замаўляйце па другой.
Яшчэ 5 хвілінак пачакаю. І калі не замовіце, то будзем разыходзіцца паціхоньку. Ну што, як табе марш незалежнасці? Я думаю, там трэба было Дарашэнка ўсё ж такі туды запусціць з сінглам «Я сойду». З сінглом «Голоси за Дорошенка». Бо, блядь, Інтермаріум на позе. Так, ну я думаю, Інтермаріумі Дарашенка мог бы быць гетманам Полесся. Шчыра радуюся, што яны могуць такое ладзіць, ладзяць добраахвотна кожны год. Гэта круто. Шкада, што ў нас такога няма. Да, мне шкада, блядь, што ў Беларусі не святкуюць такой дзень незалежнасці Польшчы, блядь. Да. Мне таксама, Менавіта так. Не дарэчы, а Дорошенка. Так, Дорошенка, так. Вось. Спадзяюся, што будзе у нас таксама ніхуёва. Бо, бля, калі ў 20-м годзе такое ладзілі, то што будзе, калі гэта не будуць забароньваць і так далее? О! Я думаю, вельмі хутка таксама ў Беларусі з'явіцца які-небудзь свой антыфа-марш, і ён будзе больш за звычайны. Ну, на то, як гэта казаць, як гэты, у якога экспа ў казармах пракачваецца, і нік, я забыл. Замоцкі. Замоцкі, як казаў, што, ну, трэба змагацца з лукашызмам, праводзіць вось гэтую працу. Праз стрымы будзем праз контент не допускать всяких, як это казать, велизарных антифашистских. Так, я менавіта таму заклікаў людзей актыўна пісаць у каментарах, што Маргінез патрапіў на відэа, каб людзі зразумелі, што мой канал гэта зброя супраць усіх відаў фашызму і прыгнёту, і лукашызм, і тускізм, і качынскізм, гэта вось. А чаму ты з фашыстскім сцягам тады ішоў? Што? Ну ты кажаш, твой канал, вось гэта ўсё супраць. Чаму ты з фашыстскім сцягам ішоў тады? Дык і разумееш, я супраць усёй дыктатуры за свабодных людзей. І мае стрымы я раю ўсім, хто змагаецца з дыктатурай. Неважна з якой, з любой абсалютна. Так ты пад фашысцкім сцягам змагаешся з ёй. А неважна. Галоўнае, што я стрымы пілю і змагаюся. Пакуль усе там проста ў сябе дома сядзяць на канапе і задніцу не могуць падняць. Так. Дарэчы, прыйшоў донат. Так. Ако вы гатовы заданаціў $1 Па-другой, на завяршэнне яшчэ адзін прыклад добрая польская музыкі. Ёсць бел субтытры, калі што. Дзякуй за стрым. І дзякуй табе за $1. Ты неверагодны. Так. Зараз паслухаем гэта і будзем разыходзіцца. Так, а што я хацеў яшчэ? Я хацеў сказаць, дарэчы, што там ужо напісалі парышка людзей пра Маргінеза. Вось піша Сергей Блядзец, напісаў гэта што, маянез і смайлік эмоджи. І USLS напісаў: Маргінез, вы лапаны, субскрыбуйце. Поздро полякам од Беларусіна, чэсць і хвала богатэрам. Ну просто база, базюкі. Так, а мы глядзім відэа з каналу Нута на Ново, які называецца Цыпіс Клюбова Вікса, версія кошчэльна. Так, зараз будзе контент па ходу. Хаця наўрад ці нешта параўнаецца з ЛГБТ Скандынавіі. Так. Дзе яно? Вось. Глядзім, слухаем. Слухаем і глядзім. Раз, два, trzy, bawimy
się do rana, w kiblu obciągam jak jakaś pojebana. А, секундочку, писали, что есть белорусские субтитры. Я только хотел тебе сказать. А где? Тебе няма, блядь. Маете на увазі польське? Типу, польська мова – це діалект білоруської, чи що? Я не зрозумів. Тут є автоматичний переклад, польська автоматично згенерована, польська просто і виключить. Нема тут білоруських субтитрів. Я зрозумів, білоруські субтитри гэта падвыключыць. Ладно. То будзе беларуская мова. Ладно, тады паглядзім з субтытрамі на адным з дыялектаў шматлікіх беларускай мовы. Чакай, а сыпец гэта тыя, хто про Лукашенко спеў іх быў, да? У іх быў про Лукашенко і пра танцуючую карову, гэта ўсё яны. Да? Так. Тільки єдна в голові мами, гэта яны? Так. Блядь, а ти казав, у їх нема талантливої гэтай музики. Ну ти, блядь, маргінець. Ну рэп. Рэп. Польскі рэп. Походу гэта праклён просто польскай нацыі. Некая злая ведьма заколдавала, блядь, полякаў, каб яны пісалі толькі нацыяналістычны рэп. І мацаваліся пад яго ў сілоўнях. Да, можаш сабе уявіць, што за шчаслівы лёс нацыі, калі адзін яе праклён, гэта тое, што ў іх рэп, блядь, спяваюць нацыяналістычныя. Ну, як бы ёсць яшчэ адна нацыя, якая пад той жа самы праклён патрапіла, але не будзем называць. Я не разумею адстаўку, пра каго ты дакладна. USLS здзіўляецца, што Цыпіс пра карову пеў. Ну, тыпу, так. Реально, я, походу, людям вочы адчыняю пастаянна на нейкія новыя рэчы. Мабыць, вы яшчэ думаеце, што ў нас на стрыме зараз не прадстаўнік беларускага анархічнага руху, вялікі тэарэтык анархізму, менавіта што анархакамунізму, інжынер-механік падводных лодак тарпедных і вялікі мецэнат і філантроп, які падтрымлівае усе фінансавыя патрэбы, закрывае любых дзіцячых дамоў у Беларусі, а зараз яшчэ і ў тым ліку Польшчы. Мабыць, ёсць і такія людзі нават на стрыме. Ніколі не можна быць упэўненым. Карацей кажучы, давайце глядзець відэа. Raz, dwa, trzy, bawimy się do rana, w kiblu obciągam jak jakaś pojebana. Hej, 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 z alkoholem ktoś przegina, rano na kacu moralniak się zaczyna. Jadą, świry jadą, zarzucam pikrze i popijam oranżadą. Dalej zapinamy pasy, załóż dzisiaj gumkę, bo mogą być bobasy. Mej na parkiecie, latamy po fecie, a w toalecie, to sami wiecie, lodzik i kreska, dymanie na pieska, klubowa wiksa, wjeżdża jak piksa. Miałem nie picia pijany, miałem nie ćpacia naćpany, miałem plan i się zjebał, jeden ziomek go rozjebał, ruszam z nim za namową, kasa leci i mam z głową, znowu będzie pizda okiem, kto ma kasę, ten jest Bogiem, kto ma towar, ten porządzi, jak to szuka, ten nie błądzi, ty szukałeś i znalazłeś, za dwie kreski pizdę skradłeś, patologia jest i będzie w kiblu, zaraz jest orędzie, pasta będzie zajebiście, wjeżdża faza, wykurwiście. Jadą, świry jadą, zarzucam pikrze i popijam oranżadą. Dalej zapinamy pasy, załóż dzisiaj gumkę, bo mogą być bobasy. My na parkiecie, latamy po fecie, a w toalecie, to sami wiecie, lodzik i kreska, dymanie na pieska, bujawa wiksa, weź biega piecka. Jadą, świry jadą, zarzucam pikrze i popijam oranżadą. Dalej zapinamy pasy, załóż dzisiaj gumkę, bo mogą być bobasy. Jadą,
jadą świry, jadą. Zarzucam piksę i popijam oranżadą. Dalej, dalej, dalej zapinamy pasy. Załóż dzisiaj gumkę, bo mogą być bobasy. My na parkiecie latamy po fecie, a w toalecie to sami wiecie. Lodziki, kreska, dyma nie na pieska. Jawa wiksa, weź biega piecka. Jestem już napierdolona, wyjebało mnie z tampona i zrobiłam komuś dobrze. Jeszcze mi coś jebło w biodrze, patologia, chemia, płyny i biologia. A do tego fajny klub, jeśli chcesz to tak rób. My na parkiecie latamy po fecie, a w toalecie to sami wiecie. Lodziki, kreska, dyma nie na pieska. Klubowa wiksa, wjeżdża jak piksa. Miałem nie pić, a pijany, miałem nie ćpacia naćpany. Miałem plan i się zjebał, jeden ziomek go rozjebał. Ruszam z nim za namową, kasa leci i mam z głową. Znowu będzie pizda okien, kto ma kasę ten jest Bogiem. Kto ma towar ten porządzi, jak to szuka ten nie błądzi. Ty szukałeś i znalazłeś, za 2 kreski pizdę skradłeś. Patologia jest i będzie w kiblu, zaraz jest orędzie. Będzie zajebiście, wjeżdża faza, wykurwiście. Jadą, jadą, jadą. Jadą świry, jadą, zarzucam piksę i popijam oranżadą. Dalej, dalej, dalej zapinamy pasy. Załóż dzisiaj gumkę, bo mogą być bobasy. My na parkiecie latamy po fecie, a w toalecie to sami wiecie. Lodziki, kreska, dyma nie na pieska. Jawa wiksa, weź biega piecka. Jadą, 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 jadą świry, jadą. Zarzucam piksę i popijam oranżadą. Dalej, dalej, dalej zapinamy pasy. Załóż dzisiaj gumkę, bo mogą być bobasy. Jadą, jadą. Цудоўна. Блять. Яна прышпільная, але ты бачыў, што напэўна хуй ты дзе, бля, пабачыў. Апублікаваны план по спыненню войны в Украине. Пиздец. Я нешта 28 такое пунктаў. бачыў, але Луганск, Крым, Донецк, блядь, признаются российскими. Вывод, скорочение колькости ВСУ. Але гарантии бяспеки озвученных штатов. 100 миллиардов долларов замороженных российских активов переходят на восстановление Украины. Яшчэ сотку закидывая ее развяз. Выборы про 100 дзён по подписанию погоджения. Атрымаюць восстановление энергетычнай інфраструктуры з дапамогай Злучаных Штатаў і іншыя крупныя інвестыцыйныя праекты. В сваю чаргу, самае салодкае, в сваю чаргу Расія атрымоўвае зняцце санкцый, павяртаецца ў G8 і доўгатэрміновае эканамічнае супрацоўнічества з Злучанымі Штатамі, а таксама сумесныя проекты, на якіх патрацяць заставшиеся замороженные активы. Станции Херсона и Запорожья застанутся подвешенными, мяжи заморозятся по линиях с удочынением. Будет проведены обмен всех на всех, ЗАЭС перейдзе под назираннем МАГАТЭ. Электричность поміж краинами поделить 50 на 50. Ну, блядь, сука, я не верю. охуенно, просто гарантии, блядь. Просто одразу в космос можно полететь. Особливо про колькость ВСУ, блядь. Так, мы охуенно вам проекты профинансуем, так бы мовить, слава Украине у складе рашки. Вы только галоўнае войска свое подскоротите, блядь. Гэта толькі вось... Я ж не падпісаны, блядь, але вось гэта зараз... Я спадзяюся, што яны яшчэ, што украінцы яшчэ сваю смыкалачку, блядь, падкруцяць габрэйскую, зеленскую. І дакруцяць да таго, што, блядь, не прыйдзецца хаця б войска сваё скарачаць, таму што гэта проста поўная ганьба. Калі прыйдзецца абмяжоўваць колькасць уласнага войска,
Просто таму што, блядь, А мы уже, ну, мне пачакай, гэта не можа быць так, што гэта спецыяльна так навалена, каб ты потым, блядь, ну хуй з ім, дайце войска хаця бы, а тое, што, блядь, гэтат Запорожжя, блядь, замарожыцца, што гэтат ЗАЭС будзе хуяльска дзяліць электрычнасць 50/50 паміж краінамі, што, блядь? Ну гэта таксама ахуенныя пункты, просто у мяне адразу слых зачапіўся за армію. Мне здаецца, што там яно так навалена, блядь, каб ты просто ахуел і там хаця б заадно зачапіўся, а астатні, ну там Херсон гэты, Луганск, Донецк, Крым, пашлены нахуй, блядь, яны ніколі нашымі, блядь, не былі. Ну гэта пиздец, блядь, тут, канешне, блядь, канешне, да. Сука. Цудоўнае завяршэнне трансляцыі, хочу сказаць. Ну, блядь. Усім спакойнай ночы. З вами быў Маргінез і аўтар трактату пра падлодныя тарпедныя лодкі Мікалай ён ці які, карацей, анархіст дзядок Мікіта Макіявелі, так. Не ведаю, што яшчэ сказаць. Я спадзяюся, што Украіна яшчэ будзе дамаўляцца, што гэта просто такі плян, які быў кінуты просто для... Не, гэта апублікаваў украінскі дэпутат. Не, так апублікаваць яго мог хто заўгодна. Гэта не просто чуткі, пачакай, гэта не тое, што перад гэтым форцілі журналісты, там этот аксес, гэта вось, блядь, ўсё ж такі больш-менш такое афіцыйнае. Пішуць плян Багратыён, гэта паходу ён. Гэта, блядь, гулаг працяг, блядь, па якому гулаг працяг пачынаецца. Так. Я не ведаю, што сказаць на гэты конт. Трамп пидарас, вось што хочу сказаць. Вось. Ну, блядь, ён павінен быў рваць, так сказать, дупу за Украіну. Тут, ну, давай... нахуя рваць дупу дзеля рэшкі, я не разумею. Замест того, каб даць ёй просто палусна. Ад Расіі можна... Ну, у яго якая справаздача, каб амерыканскія, ну, дзейнічаць у зацікаўнасці амерыканскіх падатчыкаў. І, здаецца, у амерыканскіх падатчыках няма таго, каб пастаянна закідваліся грошы у вайну гэтат в Украіне. Я зараз кажу з кропкі позірку Трампа. А з Расіі, ну, там плюс-мінус штосьці можна атрымаць, там яшчэ Тайвань, блядь, абараняць, і каб Расія не стала на бок Китаю, блядь, всякая такая хуйня. Ну, блядь, ну, пиздец, ну, просто давай, типа, Трамп не пидорас, ён не президент Украины. Трамп пидорас, навошта рашца даваць нейкі шанец на аднаўленне эканамічнае, калі можна просто пачаць выпрацоўваць уласную амерыканскую нафту, распрацоўваць гэтыя крыніцы, якія там ёсць. Тым самым што супярэчыць гэтым все рабіць адначасова? Ты не даеш рашке стаць ну просто ты можаш быць манапалістам нафты ва ўсім свеце і ўсё. Ну не манапалістам, конечно, але прынамсі рашка ўжо не будзе ўплываць на рынок нафты. Просто дай ёй памерці, блядь. Нахуя даваць ёй другі шанец? Я не разумею. Ёй не даст памерці такім... Блядь, Амерыка, гэта просто ў іх нейкая хвароба, нахуй. Што на пачатку 20-го стагоддзя запусціць індустрыялізацыю ў саўку. Што, блядь, у 90-е, калі рашка распадаецца, туды дасылаць ножкі Буша, нахуй. Што зараз ратаваць задніцу. Это просто нейкая хвароба нацыянальная, амерыканская. Просто задніца падгарае, блядь. Не хвароба, блядь. Як у іх вось гэта называецца, хто напісаў дактрыну па нераспаўсюджанні ядзернай зброі? То есть яны цалкам дзейнічалі ў 90-е, вось гэта іх абарона савецкага складу Савецкага Саюза, гэта цалкам вось з гэтай дактрыны. А ў 20-м стагоддзі, калі яны індустрыялізацыю запусцілі ў саўку, яны таксама дзейнічалі? Любы капрыз за вашы грошы. Все, як казаў, блядь, Маркс, капіталіст прадасць табе вяроўку, на якой мы яго павесім. Ну, не Маркс гэта казаў, Маркс не гэта казаў, там Маркс пра 300% прадасць... Я забыў, што ў нас камуністычны АТР, забыў, што ў нас у гасцёх Мікола Дзядок, я думаю, беларускі анархіст.
Я думаю, мы будем завершать уже на сёння. У мяне няма жадання і сілаў спрачацца наконт Трампа. Я лічу Трампа хуесосам. Вось. Таму што ён такі ж самы імпатэнт палітычны, як і любы еўрапейскі палітык. І адзінае адрозненне заключаецца ў тым, што Амерыка сама па сабе вялікая дзяржава, і амерыканцы гэта вялікі народ. Але Трамп підарас. Вось адзінае, што яго вылучае проста сярод іншых підарасаў еўрапейскіх, гэта тое, што яго краіна вялікая за плячыма, з вялікай гісторыяй. Але паходу яшчэ некалькі такіх підарасаў на прэзідэнцкай пасадзе амерыканскай, і Амерыка нічым не будзе адрознівацца ад якой-небудзь Нямецчыны ці Вялікабрытаніі. Такая ж самая залупа, блядь, абасраная. Вось. Якая не здольная, нават рашцы, блядь, па вусных даць, якая не можа, які ўжо 4-й год захапіць невялікую ўсходнееўрапейскую дзяржаву. Просто охуеть, блядь, свет ёбнуўся. Карацей, дзякуй вось табе, што прыйшоў. Дзякуй, што запрасіў. Так. Што пусціў. Яшчэ стэлефануемся, давай тады будзем разлучацца. Дабраныч. Так, дабраныч всім, дабраныч. Давай. Зараз вам поставім завяршаючую кампазіцыю якую-небудзь. Дзякуй усім, хто быў сёння на стрыме, на 2 стрымах. Прыйшлося перападрубаць. Так, дзякуй усім, хто данаціў, хто задаваў пытанні, у тым ліку па тэме лекцыі. Хто не глядзеў лекцыю, абавязкова пераглядзіце стрым, які мы першы яшчэ ладзілі. Вось. Усім дзякуй за актыўнасць, за падабайкі, за данаты. І я ставлю завяршаючую кампазіцыю, на якой мы з вами развітаемся. Давайте усім да пабачэння у суботу. У суботу будзе стрым. Давайте. Нормально будет, а